Добрый дзень, шаноўнае гаспадарства, з вами Наталья Сліж, вы на канале Астралогія гісторыя рок-н-рол, а таксама на тиктоку Акстрамах. У першую чаргу мне хацелася бы выказаць падзяку ўсім, хто глядзіць мае відэо і падтрымлівае іх. І сёння мы працягваем далей аповед пра магію, і частка 4 прысвечана мантыкі і варажбе ў Вялікім княстве літоўскім. У папярэднім выпуску я расказвала, якія магічныя тэксты былі. А сёння я вам раскажу, як варажылі у Вялікім княстве літоўскім і адкуль якія тэксты папрыходзілі і што найбольш карысталася папулярнасцю. У першую чаргу прычыны варажбы заўсёды палягаюць у тым, што чалавек хоча мець нейкую ўпэўненасць у будучым, цяжка прыняць рашэнні па розных пытаннях. І звычайная аналітыка часам не дае магчымасці ў вырашэнні праблем. Па сутнасці нічого не змянілася са старажытнасці. Заўсёды людзі звярталіся да розных відаў мантыкі, каб зразумець, што і як рабіць у будучым, якое прыняць рашэнне. Самае цікавае, што у рэлігійных творах не толькі сустракаецца класіфікацыя мантыкі, і прычым яна якраз, калі мы кажам пра перыяд сярэднявечча, мела непасрэднае дачынення да старажытнай Грэцыі і Рыма, а таксама да арабскага свету, таму што ўсё то, што стала папулярным у Еўропе і ў Вялікім княстве літоўскім, якраз мела свае старажытныя паходжанні, штосьці вельмі старажытнае, штосьці прыходзіла з Візантыі, штосьці з арабскага свету перакладалася на латынь або на старабеларускую мову. І так, якія віды магіі ў той час ведалі і абмяркоўвалі ў літаратуры? Гэта некрамантыя, прадказанне праз мерцвякоў, і злучана якраз з атрыманнем пэўнай інфармацыі з іншага свету. Геамантыя – гэта варажба праз зямлю, калі якраз звяртаецца на пэўныя сігналы, звязаныя са стыхіяй земля. Гідрамантыя – гэта варажба праз ваду. Аэрамантыя – варажба праз паветра. Пірамантыя – праз агонь. Акрамя таго, былі яшчэ дадатковыя віды вядомыя. Гэта гароспікія – прадказанне па ўнутранасці жывёл. Аўгурыя – прадказанне па палёце і крыках птушак. Гараскопы – гэта астралагічныя разлікі. І якраз тут у гараскопах гэта была катэгорыя харарнай астралогіі, калі чалавек задаваў пытанне і на момант задачы пытання складаўся гараскоп і даваўся адказ. Гэта быў адзін з самых распаўсюджаных, таму што, напрыклад, калі мы не заўсёды ведаем нараджэнне, не можам скласці транзіты, там іншыя метады выкарыстаць, то харарная астралогія дазваляла са старажытнасці адказаць на розныя пытанні. Это быў самы распаўсюджаны від астралогіі. Сартылегія – метад заснаваны на выпадковым выбары аб'ектаў, жерабел, костак, карт, іншых прадметаў для атрымання адказаў і магічныя фокусы. І вось пэўныя прыклады гэтых відаў, якія мелі месца ў Вялікім княстве літоўскім, я вам прывяду. Вельмі была распаўсюджана геамантыя, і геамантыя была вядома са старажытнасці практычна. У ісламскім свеце была вельмі распаўсюджаная гэта метода варажбы. Гэтыя тэксты былі перакладзены ў Еўропе, былі вядомы на лацінскай мове. У нас быў вядомы варыянт, называўся рафлі на старабеларускую мову. Тэксты рафлі з Вялікага княства літоўскага, якія паходзілі, магчыма, будуць выяўлены, але выяўлены тэксты, якія мелі месца у маскоўскім княстве. І акрамя таго, захавалася яшчэ ў радзівілаўскім летапісы, можете пабачыць ілюстрацыю, там, дзе ў самым канцы ёсць эти пазнакі з геамантыкі. Што гэта такое? Геамантыка – это рабіліся такія рысачкі, і на падставе гэтых рысачак рабіліся фігуры. Пасля да гэтых фігураў давалася тлумачэнне, і гэтыя пытанні былі вельмі розныя, і пра вайну, і мір, і пра асабістае жыццё. І існаваў цэлы шэраг вот этих таблічак, фігураў з тлумачэннямі.
Таксама была з гэтым звязана яшчэ астралагічная геамантыка, дзе ўжо выкарыстоўваўся для пазначэння схема гараскопа. Ну і цэлы шэраг аўтараў, як, напрыклад, Карнелія Агрыпа, які не толькі пра магію пісаў, але і пра геамантыку таксама. Таму якім чынам, як выражыць, гэты метад быў вельмі і вельмі папулярны, прычым адзін з самых папулярных і асабліва сярод прадстаўнікоў вышэйшага грамадства. А тое, што гэтыя пазнакі ёсць у радзівілаўскім летапісе, яшчэ больш цікавая інфармацыя на гэты конт, бо практычна гэтыя пазнакі адносяцца ў перыяд напісання гэтага радзівілаўскага летапіса і пазначае, што меў месца у Вялікім княстве літоўскім. Яшчэ адзін метад, які я згадывала вышэй, гэта лісаванне, калі выкарыстоўваліся і кніжкі. Напрыклад, былі вядомыя псалтыры для варажбы, і адзін з метадаў, які па сутнасці выкарыстоўваецца і зараз, калі чалавек хоча знайсці адказ на гэтае пытанне, бярэ кнігу і ў кнізе шукае там проста выпадкова пэўную старонку, рядок і адказ на свае пытанні. Вельмі часта ў тыя часы, як найбольш распаўсюджаныя кнігі, гэта былі звязаны з рэлігіяй, Біблія, псалтыр, напрыклад. І яшчэ адзін від, які я ўзгадывала, і ён адносіцца да пірамантыі, гэта якраз варажба з дапамогай бараняй лапаткі. І у нас быў перакладзены як тэкст, аб якім я згадывала ў ранейшым відэо, пра тое, якім чынам рабіць варажбу на падставе лапаткі. На самой лапаткі былі размежаваныя, вся яна была размежавана, дзе пэўная частка адказвала за пэўную зону і дзе маглі паказвацца адказы на пытанні па пэўнай схеме. Яна кідалася ў агонь, і пасля па пэўных рысках, якія з'яўляліся на гэтай лапатачке, і быў адказ на пытанне. Так як у варажбе выкарыстоўваўся агонь, таму і адносілася да гадання па агню. Ну і яшчэ адзін від варажбы, які я бы хацела згадаць, якраз ён быў з папярэдняй кніжкі. Ён называецца анамантыя на падставе лічбы імя. І прычым у якіх мэтах выкарыстоўвалася. Калі ёсць імя, пралічвалася яго лічба, і прычым гэта неабходна было для імя ворага. Падавалася схема ў рукапісы, і пасля пэўная лічба падказвала, ці можна атрымаць перамогу над ворагам. Такім чынам можна сказаць, што ў Вялікім княстве літоўскім існавалі вельмі розныя традыцыі мантыкі, і яны былі запазычаны з вельмі розных рэгіёнаў. І, канешне, яны больш мелі месца сярод адукаваных колаў насельніцтва, бо, напрыклад, калі кніжкі, іншыя рэчы, іх маглі дазволіць людзі пэўнага матэрыяльнага стану і адукацыі, бо калі чалавек не мог чытаць, то зразумела, што для мантыкі выкарыстоўваліся іншыя метады. Дзякую за ўвагу. Ставьте подобайки, подписывайтесь. С вами была Наталья Слиш.